Мы зноў у Гродна, сябры. Тут у суботу 28 красавіка вуліца Савецкая ператварылася ў неверагодны святочны кірмаш. Таленавітыя людзі з усіх куточкаў Гродзеншчыны зрабілі цэнтральную вуліцу ў маштабную святочную пляцоўку з жывымі традыцыямі і інтэрактывам, песнямі і найгрышамі, жаночымі сакрэтамі і дзіцячымі гульнямі, прыгожымі сувенірамі і подыхам хуткага і такога чаканага свята Вялікадня. Ужо ў 11-ы раз у Гродна праходзіла рэгіянальнае свята кірмаш вырабаў рамесленнікаў, фальклору і рамёстваў, гродзенскія традыцыі да свята Вялікадня. Звыш 100 удзельнікаў з усіх раёнаў вобласці сакавітымі кавалачкамі традыцый сваёй мясцовасці чакалі гасцей і жыхароў горада ў гэты дзень. Тут можна было набыць сувеніры з прыродных матэрыялаў, велікодныя вербы, шкатулкі, сурвэткі і іншыя вырабы да свята Вялікадня, паўдзельнічаць у майстар-класах па выцінанцы, роспісе сапоцкінскай пісанкі, ткацтве паясоў, вырабе велікодных вербаў. Выстава-продаж вырабаў рамесленнікаў «Завітай, купляй, Гродзеншчыну выхваляй» нікога не аставіла з пустымі рукамі. Упершыню была аформлена інтэрактыўная выстава, прысвечаная году беларускай жанчыны, дзявочая краса, хустка і каса. Працавала дзіцячая пляцоўка, дзе выступалі тэатры гульні, лялечныя тэатры, забаўляльны куфэрак. З задавальненнем тут весялілася дзетвара. Яшчэ адна вельмі цікавая выстава «Лялька ў карагодзе жыцця», таксама прымеркаваная да года беларускай жанчыны. Как год у нас начинается, проходит первый праздник, это коляды. Затем идет водохреща, потом идет булканье весны, масленица, идет вербная неделя, Великдень, зеленые святки, купали, медовый спас, яблочный спас, дожинки. И уже после дожинок, когда все убрано, то начинали играть веселье. Мастер отдела ремесел Ашмянского района, Ковалевская Ольга Васильевна. Вот, занимаюсь ляльками 4-й год. И вот 2 работы непосредственно, которые мои. И вот здесь работа это... Ну, смотрите, работа это называется «Берегиня земли Ашмянской», да?
Так как в этом году год белорусской женщины, и работа наша представляет, смотрите, то есть она бережет весь наш женский род от рождения. О, в чем справа? Ну, Бик, вы ж молодец, такую концепцию зробили. Чудово. Вельмі прыемна, што многія майстры атрымалі ўзнагароды. Сярод іх і нашы свіслачскія Аксана Васілька, Ірына Фунт і Інна Шпак. Свята распачалося канцэртнай праграмай аматарскіх калектываў Гродзеншчыны. Вялікдзень сустракаем, усіх вітаем. Столькі прыгожых песен, музыкі, танцаў было падчас гэтага канцэрта. Палюбавацца працамі майстроў Гродзеншчыны можна на выставе «Велікодны падарунак», якая працуе ў абласным навукова-метадычным цэнтры Гродна. А таксама, сябры, пачала сваю работу выстава «Велікодныя матывы» у галерэі «Цэнтр» у Мінску, дзе сабраны работы народных майстроў з усіх куточкаў Беларусі. Можна пабачыць там і дакрануцца да нашых прыгожых традыцый. Вось так была ярка і прыгожа на гэтым кірмашы свяце. Як кажуць, на Вялікдзень і сонца грае, а мне застаецца толькі павіншаваць вас з надыходзячымі святамі і пажадаць вам плёну і здароўя. З любоўю да вас, Марыя Самалевіч. Забіраліся, рыхтаваліся, іграючы ды спяваючы, вашага двара не мінаючы. Волочилися волочобнички, вясно, красно, день теплый. Волочилися, помочилися, вясно, красно, день теплый. Припеваючи, да играючи, вясно, красно,
вясна, красна, день теплый, от юсных тебе наша песенька. Вясна, красна, день теплый, наша песенька волочевная. Вясна, красна, день теплый, вясна, красна, день теплый. Эх, волошовники, дай Боже у добрую годину распашать, об гостям ды господарам причину рассказать, чего ж мы по свету волочимся, ты у кожной хате бросимся. Учора сираки, а